усіх, з вами на сувязі куточки. І сёння у нас першы, і я спадзяюся, не апошні серыя, да, нашага цудоўнага, неймавернага падкасту, які называецца «Закулісі» і які прысвечаны розным творчым асобам і іхняй дзейнасці. Магчыма, нейкім цікавым, не ведаем, парадам, таямніцам, якія захоўваюцца у закулісах. Вось. Таму мяне вы ўсе ведаеце, я стрымеры, творчая асоба, займаецца шмат чым, але сёння больш увагі нашаму госцю. Вось. Як бы прыстаўся, будь ласка. Я шкаляр, напэўна, так мяне ўсе ведаюць. Перакладнік коміксаў, як кароткіх для прышпільных коміксаў, так і доўгіх. Ну, напэўна, таксама для прышпільных коміксаў, але можна і на іншых пляцоўках знайсці. Самае вядомае гэта Скотт Пілігрым. Добра. Зараз я трошкі павядзем, як будзе будавацца наша гутарка. Вось, да гледачоў асабліва. Вось. Скажем так, у нас будзе асноўны блок з маіх больш пытанняў, вядома, адказваць, скажем так, гэта будзе больш разважальная гутарка. Вось, але ўсё ж такі ты ў нас больш эксперт, чым я ў гэтым, я толькі можам у сферы перакладніцтва гэта апавесці нешта, але не звязанымі з коміксамі канкрэтна, бо гэта зусім іншая спецыфіка. Акрамя гэтага... Не сказаў бы, што я эксперт у коміксах. Ой, тут, скажем так, усе мы самавучэнцы. Таму нормально. У меня таксама няма дыплому, што я там перакладнікі. Гэта з залатой медалём ходзім. Дык вось. Далей вы, нашы гледачы, можаце задаваць пытанні, на якіх мы адкажам у асобным блоке. Вось. Таму уважліва слухайце, пытайце, калі нешта цікава. Вось. Ну і ввогуле рэагуйце, нам будзе дуже прыемна пабачыць вашы цудоўныя падтрымліваючыя каментары. Вось. Ну і яшчэ ў нас будзе блок Бліц, які будзе прысвечаны больш такім мелкім, хуткім пытанням. Вось. Такім, скажем так, больш разважальная такая частка. Вось. Таму неяк так. Ну што, гатовы? Ну так, па-першае, дзякуй за запрашэнне. Реально круто пабываць на падкасці. Не, ну калі шчыра, я сапраўды, я ўжо гэта казалі дагэтуль, я дуже хацелі, скажем так, запрасіць некага якраз, каб апавесці пра коміксы. Вось. І ўвогуле пазнаць пра коміксы больш, як яны перакладаюцца, рэдактуюцца і так далей, як гэты працэс адбываецца. Вось, бо я ў гэтым зацікаўлены не толькі вось як чалавек творчы, але як чытач. Бо для мяне гэта працэс даволі такі вялікі і дуже складаны. Вось, асабліва, калі ты разумееш, што, магчыма, час ад часу гэта робіць не такая вялікая каманда, а адзін чалавек, напрыклад. І як я разумеем, гэты працэс, ён дуже многафункцыянальны. Вось. Тыпу, не проста там... Праўдзе так. Ось, ну, спадзяюся, адкажу на пытанне. Добра. Ну што ж, пачнем. Давай. Чаму ты перакладаеш пэўна коміксы? Ого, адразу з цяжкіх? Так, я думала, гэта будзе лёгка. Чаму перакладаю коміксы? Так, чаму вось коміксы канкрэтна? Шчыра кажучы, я дагэтуль сам для сябе не высветліваў. Напэўна, таму што, ну, мне была цікавая ў пэўны час майго жыцця перакладніцкая дзейнасць, і зноўку ж у пэўны час майго жыцця былі цікавыя коміксы. Вось, ну, найперш Скотт Пілігрым, власна кажучы, вось, дзякуючы яму я, напэўна, і прыйшоў у гэта, ну, больш-менш пэўна у гэты бізнес, можна сказаць. Вось, то, напэўна, гэта проста так, ну, склаліся акалічнасці, і вось, не магу сказаць, што, ну, я
не смог бы стаць перакладнікам чагосьці іншага. І, магчыма, я ім і буду, тыпу, ў будучыні, вось, маюцца некаторыя пляны. Але так, коміксы даволі цікавая сфера, як для перакладу, так і для чытання. Напэўна, вось, то чыста акалічнасць абставінаў. Ну вось, ты правільна заўважыў, што коміксы, ну, іх складаней перакладаць, чым тыя ж самыя кнігі, мне здаецца. Усё ж такі тэкст, скажем так, вось просто тэкст перакласці. Таму і мне і было цікава спытаць, чаму коміксы, бо ўсё ж такі аднаму чалавеку, вось як ты гэтым займаешся, вось, калі казаць пра твой асабісты праект, гэта складана, вось. Ну, я разумею, ты там казаў, што ў цябе ёсць дапаможнікі, але мне здаецца, большую часть працы ты робіш самастойна. Вось. Ну, наконт дапаможнікаў, вядома, у нас ёсць суполка, вось якраз такі прышпільныя коміксы, дзе, ну, можна спытаць нейкае пытанне, якое там, ну, ты не можаш сам развязаць, наконт мовы там, наконт тэхнічнай часткі, наконт чагосьці яшчэ. Это, вядома, важна. Ну, гэта людзі дапамагалі мне ў вялікай колькасці выпадкаў, ну, і без іх, напэўна, так, гэта было б значна цяжэй. Вось. Наконт канкрэтна працы, ну, рэдактуру я раблю не сам, таму што ўсё ж такі далёка не заўсёды маіх ведаў у мове стае для таго, каб перакладаць, ну, на тым узроўні, на якім я хочу перакладаць. І таму, так, для рэдактуры я выкарыстоўваю дапамогу. У астатнім раблю ўсё сам. Ну, наконт таго, наколькі гэта цяжка, слухай, мне не той, каб ёсць чым параўноўваць, таму, ну, это як я адразу пераклады залецеў з коміксаў, так бы мовіць. Таму, вось, мне здаецца, што кнігу перакладаць было б ўсё ж цяжэй, таму што банальна аб'ёмы большыя, і можа быць стыль нейкі. Ну, зноўку, гледзячы, якая кніга, вядома, але мне здаецца, што кніжны стыль літаратурны значна цяжэй было б перакладаць, ну, прынамсі для мяне. Вось. У Скотце Пілігрыме перыядычна можна проста паслухаць, што кажуць твае сябры, і як бы напісаць гэта туды ж. Ну, комікс — это такі больш гутарковы хіба фармат. Ну так, да, так. Ну тут пад перакладаннем я больш маю на ўвазе комплексную працу, тыпу не перакладанне як сам працэс, вось ты сядзіш перакладаеш, а вось калі ўжо комікс, ну, калі ўжо праца, яна даведзена да канца. Вось, комікс жа гэта не проста пра перакласці там тэкст, гэта яшчэ і ўставіць гэты тэкст і так далей. Вось. То бишь, з гэтай точкі, з гэтай, ну, як з гэтага пункту зору. Так, ну што ж, цяпер ад больш па складанасці паходзім, вось. Вось глядзі, я жадаем пачаць перакладаць коміксы. Вось у мяне з'явілася вось захапленне. Куды мне бегчы? Што рабіць в першую чаргу? Менавіта цябе мы шукалі. Вось гэты час. Карацей, прышпільныя коміксы, выдатная суполка, значыць, ну, і тэлеграм-канал, і суполка ў ВК, правда, не ведаю, наколькі яна зараз актыўная, вось, але, ну, шмат рэсурсаў, і, ну, галоўная праблема, якая зараз ёсць у ўсіх стваральнікаў беларускамоўнага контенту, я думаю, гэта недахоп проста рук, таму гэта пачаць значна лягчэй, чым многія думаюць. Я таксама, ну, я думаў пачаць перакласці, я тады яшчэ не быў упэўнены наконт коміксаў, і проста пачаў шукаць, ну, вось, у тэлеграм-каналах, там, дзе хто можа набіраць. І першае, што мне трапілася, это якраз аб'ява ад прышпільных коміксаў, то я адразу напісаў адміну, і вось, ну, неяк сканекціліся. І вось менавіта тое ж самае можа зрабіць кожны, хто хоча гэтым заняцца, паспрабаваць. Это абсалютна не страшна, не больно там. Вось. Наконт, ну, тэхнічнай часткі там все падкажам, раскажам, наконт моўнай часткі тым больш, даволі лёгка. Вось, зноўку ж суполак, калі нават не коміксы, хаця можна і коміксы, суполак стае, то можна, я думаю, напісаць кожную з іх, кожны будзе рада дапамагчы. Такі у нас больш-менш фрэндли камьюніці. Ну так, да, сапраўды, мне здаецца, калі ты толькі пачынаеш, лягчэй гэта зрабіць з нейкім ментарствам і падтрымкай. Вось, таму, калі вы пачаткоўца і хочаце, ну, хаця б паспрабаваць, зразумець ваша, не ваша, бо зразумела, што ты спадзяваешся на адно,
а атрымліваецца ўзмеркаванне зусім іншае. Можна пачаць з нейкай суполкі, зноў ж такі, аўтароў. Ты ж самыя прышпільныя коміксы, яшчэ можна нешта знайсці. Я думаю, зараз гэтым лепш усё ж такі. Вось. Як бы ты іх... Так, 100%, тому що, ну, коли ти не один, тобі буде значно легше в'їхати у всю эту працю. Ну, і плюсом уже є нейка аудиторія, і ти можеш гэтым займацца, як паспрабаваць адразу на, ну, в маштабе, так бы мовіць. І плюсам ты можаш зразумець, што аўдыторыі сучаснай беларускай падабаецца, што не падабаецца. Вось, можа быць, неяк змяніць фармат пад, ну, як знайсці кампраміс паміж табой і жаданнямі. Вось. І плюсам, апроч таго, мне вельмі спадабаўся для пачатку фармат якраз прышпільных коміксаў. То бок гэта маленечкія вось гэтыя, напэўна, яны завуцца веб-коміксы. То бок аднастаронкавыя такія, там, на некалькі карцінак маленькіх. Тое, што можна перакласці, ну, там, хвілін за 10. Вось, разам з графічнай рэдактурай з усім гэтым. Бо, ну, як вось для пачатку, я лічу, што гэта аптымальна. Вось, не, тыпу, не кідацца адразу ў прорву, а вось такое паспрабаваць штосьці, наладзіцца, і потым ужо, там, не спяшаючыся, пачаць працаваць на чымсьці вялікім. Ну так, да, у мяне таксама быў выпадак, калі я толькі пачалі перакладаць, і я нечаму ўзяліся адразу там за вялікі праект. Там я сказалі сябе: о, мне падабаецца там мультфільм Тэнгл, вось, ну, Рапунцэль. Вось, будзем перакладаць. Узяліся перакладаць. Я дужа хутка выгаралі, вось, і потым ужо так топ, і проста пачалі там перакладаць песні, вось, для сваёй асалоды. Таму, калі вы пачынаеце, не спяшыце, пачніце з нечага маленькага. Гэта дужа добрая парада. Вось. Каб проста... Ну, ці спяшайцеся, калі думаеце, што матывацыяй стане. Вось, ну, так. Выбар заўсёды ваш, так. Ну, так, да. Кожнаму свае, так сказаць. Вось. Ну што ж, адыходзячы ад гэтага пытання, такой працяг тэматычны, які софт лепш спампаваць? І дзе знаходзіць матэрыял увогуле? Так, значыць, ну, напэўна, ну ладно, давай паводле парадку. Софт ніхто не скажа, ніколі не скажа, таму што, ну, у нас нават бываюць спрэчкі, вось у прышпільных коміксах, здаецца, ну, все, там, колькі у нас, 5 чалавек, умоўна кажучы, і ўсё адно все карыстаюцца чымсьці розным. Ну, вось, чым карыстуешся ты? Вось, так. Я карыстаюся фоташопом, таму што, ну, просто таму што я меў досвед дагэтуль у ім. Вось, не магу сказаць, што гэта аптымальная, можа быць, аптымальны інструмент для такого. Не магу сказаць, што ён лепшы, таму што, ну, зноўку ж, не эксперт у гэтым, у графічнай рэдактуры тым больш. Але, ну, для таго, што мне патрэбна, для маіх мэтаў, яго больш чым стае. Вось, ну, і мне здаецца, што ў параўнанні з тым, што я бачу у іншых перакладнікаў, ён даволі часта дазваляе рабіць значна больш. Ну, то бо ён не абмяжоўвае цябе, там, можа быць, у ім там нейкія простыя дзеянні, трэба звыкнуцца з тым, як рабіць, таму што ён робіцца складаным шляхам, так бы мовіць. Вось, але потым, калі табе трэба будзе там адзін раз на 50 сторонак зрабіць штосьці цяжкае, напрыклад, там, градыентам нейкім скарыстацца, яшчэ чымсьці, ну, ён не абмяжоўвае цябе проста, як рэдактар. Ну, і пры гэтым, мне здаецца, фоташоп, яго ж вывучаюць у школе, пачынаюць хаця б. Або так, або інакш. Я не ўпэўненая ў гэтым, але я да таго вядзем, што у фоташопа дужа... Ну, пра яго больш ведаюць, і пра яго больш просты ўваход. Так, напэўна, што правда. Ну, прынамсі, на яго можна знайсці мегакайстру туторыялаў, там рознай так навучальнай літаратуры нават знайсці проста. Вось, наконт школьнай адукацыі не ведаю, мы такім не займаліся ў маёй школе, але можа быць дзесьці там. Можа, ўсё ж такі шмат чаго змянілася, я школу дужа даўно скончылі, таму... Так або інакш, уваход туды даволі просты. Сапраўды, можна знайсці шмат туторыялаў, і таму гэта ўсё яшчэ кажа пра тое, што перакладаць пачаць не складана. Вось, фоташоп.
шмат туторыялаў, глядзіце, Так. вывучайце. Ну, вось асноўнае это Photoshop, так. Ёсць яшчэ пара софцін для, там, умоўна кажучы, шрыфтоў. Ну, это ўжо такі больш advanced level, мне здаецца, таму што, ну, не ўсім гэта трэба. Асабліва для маленькіх коміксаў, звычайна, ёсць ужо нейкі адзін шрыфт, якім карыстаешся. Вось. Ну, ці можна знайсці штосьці ў інэце. Бывае проста так, што ёсць шрыфт, кірылічны шрыфт, але на яго не дадалі, ну, унескладовую, там, і ну няма, гэта... ці, напрыклад, беларускую і. Вось, ну, карацей, а шрыфт сам добры, тыпу, рэальна добры. Таму, ну, значна прасцей, чым шукаць штось яшчэ, просто слепі там што-небудзь, які-небудзь макрас, ці, напрыклад, лацінку дадаць. Вось, на аснове, ну, ангельскага альфабету дадаць спецыяльныя літары для нашай лацінкі. Вось, то таксама ёсць рэдактары, можна імі карыстацца. Вось, я думаў, што гэта будзе значна цяжэй, чым яно апынулася. Ну так, да, дарэчы, вось гэта праблема з кірыліцай, тое, што там час ад часу шрыфт нармалёва там кладзецца, навіть там і саўпадае, але вось гэта унескладовае, гэта нейкі трэш бывае. Ну, вось так, Просто... таму асабліва, калі ты перакладаеш, ну, хочацца ж знайсці штосьці падобнае на той шрыфт, ну, максімальна падобнае на той шрыфт, што там быў. Вось, і, ну, часта гэтыя шрыфты ці платныя, ці іх няма проста для кірыліцы, а калі ёсць, вось, бывае такая сітуацыя. Ну, і, правда, вельмі ратуе такія праграмы, каб можна было там пару літар самому адмаляваць, вось. Я чуў пра людзей, якія самі ўвогуле шрыфты ствараюць для перакладаў, але, ну, мне здаецца, это ўжо ўровень павышэй, можа быць, калі-небудзь дойдзем. Так. Ну, многія дызайнеры гэтым займаюцца, гэта называецца типографі, ну, па-ангельску, тыпу стварэнне шрыфтоў. Вось, я нават самі гэтым балаваліся трошкі. Вось. Так, да, трошки. Ну, там челендж быў, я піксельны себе шрыфты там малявалі. Ну, было цудоўна, маюцца навіть праграмы, дзе можна гэта ўсе літаркі паўстаўляць, але як з усім, што я часта робім, я просто закінулі на сярэдзіне. Вось, ну, нормально. Бывае. Вось, ну, а где знаходзіць матэрыял? То бишь, вось гэтыя ты самыя коміксы, якія перакладаюцца? Так, давайте тады спачатку про маленькие комиксы, это веб-формат, это, ну, мне здаецца, найбуйнейшая крыніца, іх это Reddit, потому что, ну, як самы вялікі сабрэддит это R-Comics, і ёсць таксама спецыялізаваныя там. Ну, бывае, што ў аўтараў свой сабрэддит ёсць, бывае, што там нейкая, ну, можа быць, там коміксы пра гульні, там ці што-небудзь такое. Вось, ну, красцей пашукаць можна, і там, правда, шмат всяго. Я думаю, што, ну, это просто невычарпная крыніца контенту. Апроч яго, ну, гледзячы, што ты хочаш знайсці, бывае, што ў тьютары сустракаюцца цікавыя коміксы, я чуў, што людзі адтуль бяруць. Бывае, што, ну, ёсць сайты з коміксамі такого фармату. Вось, ну, карацей, насамрэч можна загугліць веб-комікс проста і пашукаць, што там будзе. Вось, калі хочацца адразу так, вось, каб быў вялікі выбар, як, ведаеш, у супермаркет зайсці, это реально Reddit. Вось, заходзіш у R-Comics і проста шукаеш, што табе спадабаецца, якая серія. Вось, яны таксама не бясконцы, і мы часта з гэтай серыі перакладаем все дасяжныя на гэты момант коміксы, і таксама пераходзім, вось я таксама адкрываю Reddit, шукаю там што-небудзь новае. А вось калі казаць, напрыклад, пра Скотта Пілігрыма, гэта такі больш, ну, скажем так, гэта ўжо, ну, комікс іншага ўзроўня, такі больш, як навальнага тыпу, да. То бишь, як шукаць нешта вось такое, нешта больш такое масіўнае, тым больш у арыгінале? Чытаць коміксы, напэўна. Я нават не ведаю. Ну, у мяне вось была толькі адна такая праца зараз. Вось, ну, зноўку ты пачынаеш вось гэта, я апроч Скотта Пілігрыма з такіх, ну, і не веб-коміксаў ужо, але і не дужа вялікіх, я перакладаў стрыпы. Это такія маленькія на некалькі карцінак таксама комікс гісторыі. Ну, раней любілі ўстаўляць у часопісы на захадзе, зараз
нават не ведаю, дзе яны існуюць все яшчэ. Вось, але, ну так, ад таго ж аўтара, што Скотт Пілігрым, ад Брайана Лі О'Мэллі, у мяне ёсць некалькі перакладзеных. Ну, там, я думаю, зразумела, што пачынаеш перакладаць Скотта Пілігрыма, глядзіш там дзе-небудзь рэферэнс на вось такую штуку і перакладаеш яе таксама, чаму бы і не, вось у тэлеграм-канале запосціць выдатна. Вось, як знаходзіць самі вялікія коміксы, ну, зноўку, я думаю, ніхто не скажа, у кожнага свой шлях. Вось, я просто, ну, паглядзеў спачатку фільм Скотта Пілігрыма, мне неймаверна спадабалася, прачытаў комікс, мне спадабалася яшчэ больш, ну і я падумаў, якраз супала з тым часам, калі я думаў пачаць штосьці перакладаць, і вырашыў, чаму бы і не. Цудоўна. Так, мы ўжо закраналі трошкі гэтую тэму, але як пабудаваны працэс тваёй працы? Проста па пунктам апішы, вось без падрабязнасцяў. То бишь, вось, пераклад комікса ад А да Я, вось, да, так сказаць, канчатковага прадукта, які ты там выкладаеш у сябе ў тэлеграме. Так, ну, першым пунктам будзе прачытаць комікс, я думаю, пажадана не адзін раз, таму што, ну, лепшы пераклад заўсёды будзе у той гісторыі, якую ты ведаеш, ну, калі не на памяць, то як вось кожны камень перавярнуў, паглядзеў, тыпу, все такія маленькія адсылачкі, маленькія там жарты, якія паўтараюцца, вось, прынамсі, у Брайана Лі О'Мэллі, ён вельмі любіць такі фармат, бо адсылацца на свае ж працы. І, ну, это добра ведаць. Бо з аднаго разу, мне здаецца, такое не зловіш, не заўсёды. Вось, значыць, ну, прачытаць комікс. Потым я перакладаю, можна сказаць, па-старамодна, па-старпёрску, бяру сшытак і алоўкам запісваю туды, ну, рэплікі. Моцна. Розныя людзі робяць па-рознаму, камусьці тэкставыя рэдактары, хтосьці там спецыяльныя нават таблічкі стварае. Просто, ну, калі перакладаць кніжку, напэўна, так, мае сэнс на кампе. Шмат тэксту, і ўсё ідзе адно за адным, паслядоўна. Вось, тут трэба ведаць, што куды пісаць, трэба ствараць нейкі расклад на старонцы, таму, ну, мне неяк больш зручна гэта рабіць на паперцы. Вось, ну, зноўку ж варыянты ёсць розныя, трэба проста паспрабаваць. Вось. Потым ідзе графічная рэдактура, можна так сказаць. Ну, банальна сціраюцца з гэтых воблачкаў, у фоташопе сціраеш з гэтых воблачкаў тэкст, які там ёсць, вставляеш туды свой тэкст, падбіраеш шрыфты, калі трэба. Калі гэта не воблачка, а там надпіс нейкі, ну, на старонцы, то там ужо больш складаная праца, то бок, ну, трэба восстанавіць карцінку, якая была дагэтуль на старонцы, то бок за тэкстам. Ну, таму што мы працуем, вядома, з гатовых коміксаў ужо, а не з такой, не з асновы. Вось, вядома, калі б гэта быў афіцыйны пераклад, там была б ужо проста аснова, прадастаўляюць, вось, ну, і там, вядома, было б лягчэй з гэтым усім. Там проста вставляеш тэкст і на гэтым всё. Вось, але ў нас крыху іншыя умовы. Пасля гэтага ідзе, ну, значит, пераклаў ўсё, пераклалі ўсе старонкі, яны ўжо ўсё гатовыя, запісаныя. Нядрэнна было б прачытаць гэта яшчэ раз всё, паглядзець памылкі заўсёды знаходзіш, колькі б ты там не выпраўляў, ну, па ходу справы, вось, заўсёды знаходзіш, потым перачытваеш памылкі. І потым адсылаеш на рэдактуру. Вось, рэдактура, як я ўжо і казаў, значна лягчэй і значна прадуктыўней, калі робіш не ты, нават як бы ты там не ведаў мову, таму што, ну, проста паглядзець незамыленым бокам, напэўна. Вось, бачыш тое, што ты не ўбачыш. Вось, ну, зноўку выпраўлення памылак пасля рэдактуры, і на гэтым всё, выкладанне. Ну, вось, дарэчы, наконт рэдактуры, недарэмна рэкамендуюць, вось, ты напісаў сваю там кнігу, нават сваю. Адкладзі яе там на тыдзень, на 2 тыдні і вярніся да яе зноў, каб перачытаць. Бо ты будзеш глядзець, ну, такім незамыленым вокам, карацей. Так, будзеш глядзець ужо зусім па-новаму. Так. І бачыш тое, што не бачыў раней. Это правда, абсалютна. Заўважыш шмат чаго, навіть калі я перачытваем свае працы, вось, навіть, ну, не тыдзень там, я так шмат чаго знаходзім, проста перапісваецца дуже шмат чаго. Вось, неяк так. Ну што ж, далей. 3 прычыны, чаму комікс «Скотт Пілігрым» варты ўвагі. Так, 3 прычыны.
Тут уже праблема з тым, што каб умясціцца ў 3. Можаш больш, калі ёсць. Можаш 5 сказаць. Значыць, першая прычына гэта комікс пра ну, першая прычына, напэўна, для моладзі. Вось я б сказаў, ну, гэта комікс пра сталенне, рэальна, пра тое, як чалавек расце над сабою. Вось комікс пра тое, што ну, нельга не забываць мінулае і нельга жыць мінулым. Трэба ўлічваць яго як свой досвед, як ну, тое, што з табой здаралася, тое, што склала цябе, якім ты ёсць зараз. Але і ісці наперад, не чапляцца за тое, што там было з табой калісьці, быць адкрытым да новага і ну, намагацца неяк развівацца, тыпу, кудысьці рухацца. Вось, это, напэўна, галоўны сэнс такі коміксу. І, ну, мне здаецца, Скотт Пілігрым паказвае гэта лепш, чым, ну, адным з лепшых шляхаў, які я бачыў калі-небудзь увогуле. Вось, ну, а тэма, па-праўдзе, важная, бо, ну, для мяне яна была важна, для маіх сяброў. Я думаю, што для ўсіх на нейкім этапе жыцця. Ну так, да, вось, ведаеш гэты пераход, калі ты толькі скончыў універсітэт, і ты такой, а што далей? Что рабіць далей? Да-да-да-да, і ты такі, о, нет, і тыпу, я што, ўжо дарослы, мне ўжо там патрэбна самастойнае жыццё, о, нет, да, і... Вось так, ну і зноўку ж это ўсё ж такі чымсьці рамантычны твор, таму, ну, пра стасункі рамантычныя зноўку, то калі кагосьці гэта цікавіць, а нават калі не цікавіць, там разглядаецца такі выварот гэтага ўсяго. Ну, тое, пра што не кажуць. Ніколі без гэтай всей ружовасці, без гэтых всіх мараў, там, аблачкоў, усяго такога. Там, ну, вось рэальна, з якімі праблемамі людзі стыкаюцца і як яны іх развязваюць, розныя шляхі. Вось, на прыкладзе і Скотта Пілігрыма самога, і людзей вакол яго. Вось. Гэта першая прычына. Другая прычына... Ого ж, такая вялікая. Так. Другая прычына гэта, напэўна, гісторыя, сама гісторыя Пілігрыма. Это, ну, мне вельмі спадабаўся і сеттинг, і сюжэт, таму што, ну, это як бы супергероіка, і Брайан Лі Мэллі сам пра гэта піша потым, там напрыканцы, калі што напрыканцы вось каляровага выдання, якое я выкладаю, там ёсць такія заўвагі ад аўтара, там і бонусныя нейкія караценькія коміксы, і працэс стварэння апісаны, і нейкія, ну, думкі, разважанні. Вось, то ён сам там піша, што яго гэта нібыта супергеройскі комікс, ну, там таксама ёсць гэта все звышдольнасці, гэта все там суперсілы, але пры гэтым ну, яно паказвае, нібыта гэта, гісторыя паказвае, нібыта гэта ў свеце Скотта Пілігрыма, это, ну, звыклая з'ява. Ніхто не здзіўляецца, калі там бачыць, як Рамона, адна з галоўных герояў, адкрывае там падпрастору і вандруе па ёй. Ніхто не здзіўляецца там, што... Ніхто не з'яўляецца з гэтых неймаверных боек, якія там адбываюцца паміж Скоттам і ягонымі ворагамі. Ніхто не здзіўляецца, калі там, ну, у кагосьці, я не ведаю, эмоцыі выражаюцца, як там, напрыклад, галава пачынае зіхацець і яшчэ нейкае такое. Ну, то бо выглядае, нібыта гэта напэўна, такая звязь фэнтэзі і супергеройскага. То бок, і гісторыя нібыта, ну, вось, это ёсць звышдольнасці, не ўсіх такія ёсць, это незвычайна. Але ніхто не бачыць у гэтым праблемы, ніхто не бачыць у гэтым чагосьці новага, незвычайнага. Вось, і такі сеттинг, ну, я не часта яго сустракаў. Ну, так, да. Трэцяя прычына будзе, напэўна, для людзей, якія любяць эстэтыку вось гэтых нулявых гадоў на захадзе, такого, ну, стабільнага, напэўна, сонечнага часа, калі у модзе было ўсё такое яскравае, каляровае. Вось, не толькі ў адзенні там ці ў дызайне, але, ну, ва ўсім. Жыццё было прынята паказваць такім каляровым, яскравым, усім такое. То для тых, хто любіць такую эстэтыку, Скотт Пілігрым зноўку ж пасуе проста выдатна. Вось, аднак ён не
не укладаецца ў гэта на ўсе 100, то ну яго для тых людзей, хто гэта не любіць, яго не складана глядзець. То бок, ну все мы ведаем, што ёсць такія творы, якія там вось квінтэсэнцыя эпохі, так скажем, квінтэсэнцыя культуры, і іх цяжка глядзець людзям, якім гэта не падабаецца. Бо калі там было все такое там каляровае туды-сюды, вось як гэта кліпы з нулявых. Ну так, так. Так. Тут такога няма. То бок ён трымае, Скотт Пілігрым трымае такую планку, напэўна, і паказваючы культуру эпохі нулявых і ну нулявых, але і не падаючы туды там ну бездань просто. Ну так, так, карацей, ён спрабуе зрабіць так, каб адначасова ён быў часткаю эпохі, і пры гэтым яго можна было чытаць у любы час. Так, так, Вось вось без тут гэтых... рацыя, правільная думка абсалютна. Вось ён не састарывае, і што ў 10-е яго чыталі, і пасля таго, як выйшла каляровае выданне, і цяпер яго чытаюць. Ну і гэта можна заўважыць нават па таму, колькі было перазапускаў гісторыі ў розных там міні. Ну, спачатку фільм, потым там Animated Series, колькі разоў уже перезапускалі. Зараз вось новыя выходзіць анімацыйны серыял. То, ну, это значит, што гісторыя не састарывае, ўсё яшчэ ёсць цікавасць да яе. Ну, так, да. Дарэчы, пра гэта. Вось, ну, я ўжо зразумела, што ты глядзеў экранізацыі. Арыгінал... Ну, апошнюю я не глядзеў, але так, акрамя таго, так. Ну што, пытанне дуже важнае, якое, магчыма, задаюць усім, хто глядзеў хаця б нейкую экранізацыю. Арыгінал лепш? Так, арыгінал іншы. Арыгінал іншы, значна іншы. Ну, хаця тут лепш сказаць, што фільм, давай разглядзім спачатку фільм, вось фільм іншы проста. Вось, мне ён таксама падабаецца, але для мяне ён фільм Скотта Пілігрыма як асобны твор ад коміксу, таму што, ну, нягледзячы на тое, што там Брайан Лі Омэлі актыўна ўдзельнічаў, і это было створана паводле ягоных парадаў, там і рэкамендацый. Аднак жа, ну, ён даволі добра створаны сам праз сябе. То яго варта разглядаць, напэўна, як паасобку ад ну, іншых там анімацыйных серыялаў, іншых экранізацый і ад коміксу. Вось. Вядома, там нельга было паказаць все настолькі ж падрабязна, то бок там шмат чаго выкінута, і ну, я раю людзям, якім спадабаўся фільм, паглядзець на комікс як на ну, працяг, напэўна, працягу гэтага сусвету Скотта Пілігрыма, там можна шмат чаго знайсці, нават калі ну, асноўную гісторыю ты зразумеў. Таму ну, это просто два розных твора, і ну, яны іншыя і па-свойму добрыя кожны. Вось. Тое ж самае можна і пра анімацыйныя серыялы сказаць. Ці можна сказаць, што раз усё ж такі аўтар удзельнічаў, што ён... раз цябе спадабалася ўсё ж такі фільм, што ён выдатна рэалізаваў свае ідэі ў фільме па-інакшаму, але ўсё ж такі рэалізаваў. Так, это праўда, але апроч таго, ну, акрамя Брайана Лі Омэлі, яшчэ это заслуга і рэжысёра. Я, на жаль, не памятаю ягонага імя зараз, можна так паглядзець на самай рэчы. Вось, але ну, рэжысёр таксама добра даволі робіць у яго, і потым было шмат прац. Ну, это такая адна з кананічных, напэўна, у ягонай творчасці. Вось, то гэта і яго заслуга таксама. Ну што, цяпер мы больш падрабязнем пагутарым пра працэс, вось, па пункцікам. На што ты звяртаеш увагу падчас перакладання збольшага? На што звяртаю увагу? Я звяртаю увагу, напэўна, на атмасферу. Ведаеш, перадаць атмасферу. Ну, не заўсёды можна там дакладна перадаць, ну, не, вядома, што перадаць сэнс, асноўны сэнс, это галоўнае, што ўвогуле ёсць, ну, это мэта перакладу. Вось. Не заўсёды можна перадаць тыя ж жарты, там тыя ж калямбуры, якія сустракаюцца ў ангельскай. Ну, банальна таму, што мовы розныя, зусім розныя, і розная культура. Не ўсё, што зразумеюць на Захадзе, там у Канадзе, у США, зразумеюць у нас. Вось, але ж перадаць атмасферу, і ну, нават калі гэта робіцца не сродкамі тымі, што ў арыгінале, а сродкамі нашай культуры, нейкай сучаснай моладзевай, вось, гэта таксама важная мэта, як для мяне.
Вось, то гэта і спрабую зрабіць, і, напэўна, на гэта больш за ўсё звяртаю ўвагі. А як ты думаеш, што ўвогуле лепш, калі мы кажам пра культурны кантэкст? Спрабаваць яго адаптаваць пад культуру нашу, або пакінуць у кантэксце ўсё ж такі іншаземнай культуры, але, напрыклад, там зрабіць зноску, якая робіць так, карацей, тлумачыць гэты кантэкст. То бо ці поўнае адаптаванне, ці поўнае тлумачэнне. Так, Ну, так. я скажу, што нельга кідацца ў крайнасці, ні там, ні там. То бо, ну, вядома, што было б добра, ну, навошта ўвогуле людзі цікавяцца замежнымі творамі, не толькі коміксаў, там, літаратуры, фільмаў, усяго астатняго. Ім хочацца паглядзець на замежную культуру. Вось, то бо як яно вось там. Таму што, ну, калі б ім было цікава, напрыклад, беларускую паглядзець, што было ў Беларусі, яны чыталі беларускія творы. Таму важна пакінуць вось гэтую культуру, важна пакінуць атмасферу, якая была ў арыгінале. Вось, ну, гэта ў чымсьці задача, гэта ў чымсьці адна з галоўных задач перакладніка, бо як бы табе там падабалася, не падабалася, хаця я лічу, што перакладаць тое, што табе не падабаецца, асабліва, ну, на нашых умовах бясплатна, это даволі тупая рэч. Вось, але, ну, нават калі табе нейкі момант не падабаецца, ты мусіш яго пакінуць так, як ён ёсць, дзеля поўнага, ну, дзеля пагружэння чытачоў у вось гэту культуру. Ну так, і пры гэтым гэта ў нейкім сэнсе як бы непавага да аўтара, бо ён там сваю частку туды ўнёс. Так, то бо змяняць кардынальна штосьці, гэта, ну, даволі дзіўная справа тут. Аднак жа, ну, было б добра ўвогуле, тыпу, ўсё растлумачыць, там кожны жарт, кожны калямбур, напісаць, вось як там велізарныя зноскі. Это можна зрабіць у кніжках, ну, і часта так робяць. Вось нядаўна чытаў пераклад Іліяды новыя, мне здаецца, это першы выданы ўвогуле. Ну, так-то займаўся Трашкевіч першым перакладам, а это вось першы выданы. І, ну, вось там так робіць аўтар, за гэта яму вялікі дзякуй. Бо ён дае зноскі паўсюль, на кожнай старонцы, там па паре зносак мінімум ёсць. І, ну, гэта, папраўдзе, дазваляе пагрузіцца ў тое, што хацеў сказаць першапачатковы аўтар, і зразумець всю паўнату. Вось, але ж у коміксе так зрабіць нельга. Ну, прычыны вядомыя, не будзеш рабіць зноскі ўнізе старонак коміксу. Это іншы фармат зусім. Таму, ну, нельга проста кідацца ў крайнасці, трэба шукаць кампрамісы нейкія, бо калі там зусім ужо незразумела, можна, калі зусім ужо незразумела, можна неяк змяніць там, паспрабаваць, вось, уставіць штосьці з нашай культуры, як я і казаў, але дакладна не змяняць усё і падчыстую. Ну так, да. Напрыклад, там ужыць нашы там крылатыя выразы, гэта не так ужо і, ну, скажам так, пры адаптацыі гэта не так крытычна, усё ж такі. Так, праўда. Галоўнае, каб сэнс захаваўся і, ну, атмасфера. То бок, калі там быў грубы выраз, трэба ўжыць грубы выраз, калі там было сказана ветліва, то, ну, дзіўна будзе ўжываць лаянку. Так, добре. Як часта ты звяртаешся да слоўнікаў? Ну, і калі ты можаш сказаць, да якіх, можаш нешта парэкамендаваць. Да слоўнікаў проста пастаянна, там, ледзьве не на кожнай старонцы. Таму што, ну, напэўна, все такое ведаюць, нават калі ты ведаеш, калі ты даўно займаешся, калі ў цябе ёсць досвед, у цябе ёсць веды, ты ўсё адно, калі пачынаеш штосьці рабіць, ты ўвесь час не ўпэўнены. Так, да. І таму, ну, слоўнікі тут дапамагаюць, праўда. Да якіх слоўнікаў пытанне ўжо больш цяжкае, таму што, ну, аптымальным варыянтам было б звяртацца да ўсіх адразу і параўноўваць. У нас даволі цяжкая сітуацыя з слоўнікамі беларускімі, таму што, ну, сучасныя яны не заўсёды адпавядаюць рэальнай беларускай мове, як мы ведаем. І, ну, я ўвогуле перакладаю і класічным правапісам, і намагаюся скарыстацца аўтэнтычнай лексікай, ну, папраўдзе беларускай, і там не карыстацца вось гэтымі паяздамі, магазінамі, як зараз любяць пісаць у афіцыйных перакладах. Вось, то я часцей за ўсё карыстаюся зборнікамі слоўнікаў, сайтамі, якія прапануюць адразу некалькі варыянтаў. Дзякуй Божа, сайты такія ёсць. Слоўнік.орг самы вядомы з іх, самы вялікі. Ну і таксама Вербум, напэўна, перыядычна дапамагае. То з імі
з імі ўсё і робіцца так праз іх. Мгм. Як сам фармат, ну, бо ты забіваеш туды слова, шукаеш яго, і там табе выдае некалькі варыянтаў перакладу спісам, і просто абіраеш тое, што больш за ўсё сустракаецца. Ось. Мгм. Ці зноўку, калі ёсць у каго спытацца, у людзей больш адукаваных у гэтым сэнсе, то это добра, таму што бярэш і пытаешся. Вось, Мгм. калі не ўпэўнены ў чымсьці. Просто я ў свой час як бы праз тое, што дуже складана знайсці вось электронны слоўнік з ангельскай якраз такі. Я ў свой час, ну, вось гэта тыпу праз трэці нейкі слоўнік, там ты спачатку з ангельскай на расейскую, потым з расейскай на беларускую, і ў нейкі момант я проста задаўбаліся такі: я знойдзем папяровы беларуска-ангельскі слоўнік. Вось. І Ну так, я это просто, праблема. вот сур'ёзна, я купілі сябе гэты чортавы слоўнік, ён вось такі. Купілі, і тое, навіть там не ўсе словы ёсць. Не, вядома, Як ну, бы... слоўнікаў поўных не бывае, напэўна, асабліва калі казаць пра пераводныя слоўнікі з адной мовы на іншую. Таму што, так, ну, а так. як ты робіш? Вось, ну, папяровыя зараз жа выдаюцца тыя, што выдаюцца зараз, яны не заўсёды адпавядаюць, ну, аўтэнтычнай беларускай лексікі, і, ну, яны карыстаюцца такімі сумнівнымі словамі даволі часта. Вось, ну, што я спрабую рабіць у такім выпадку? Не, вядома, можна там спачатку перакласці на расейскую, і потым, ну, як добра ведаючы все тры мовы, можна неяк знайсці больш-менш адпаведны варыянт. Вось, але я люблю рабіць такім чынам. Просто гугліць значэнне слова на ангельскай, якое не ведаю, гугліць значэнне слова Ну на так. ангельскай, магчыма, нейкі сленг там, ну, у ангельскай тлумачальных слоўнікаў стае, вось рэальна, і там няма недахопу. І вось потым ужо з яго падбіраць штосьці падобнае на беларускай. Вось. Ну, ці сам ведаць, ці пра слоўнік, то вось, то бок выдаліць вось гэтую мову пасярод, то бок не давяраць машынам у перакладзе там, ну, двойчы. Дарэчы, гэта класная ідэя. Патрэбна будзе паспрабаваць, магчыма, калі я там будзем перакладаць з ангельскай той жа, або на ангельскую. Вось. І вяртаючыся... Можна тоже таксама пытанне? Так. Я просто не дуже знайомы з творчасцю. Чым ты займаецеся? Ну, у перакладніцкім сэнсе. Ну, вось, калі пра перакладніцтва, я ўжо больш адышлі ад гэтага. Раней я перакладалі песні, то бишь, не для пераспеваў, а просто вось, каб сэнс быў зразумелы. Вось. Зараз я больш на... Ну, як бы перайшлі больш на арыгінальную творчасць, я пішу навелу. Вось, пра вампіраў. І зараз я адначасова, як бы, пішам яе на некалькіх моваў, і па факту я адначасова пішам і перакладаем гэта ўсё. Там... І на ангельскую таксама, магчыма, я. Цікава. І, ну, гэта лягчэй ці цяжэй, чым пісаць на адной мове? Гэта складаней, бо табе патрэбна, скажем так, ну, па-перш, гэта час. Ну, ўсё ж такі. Па-другое, тебе патрэбна, скажем так, пераключацца заўсёды. І гэта залежыць, магчыма, ад мовы. Напрыклад, з расейскай на беларускую перакладаць лягчэй, чым перакладаць з беларускай на ангельскую, напрыклад. Вось. І як бы мне здаецца перакладаць якраз такі... Мне здаецца, перакладаць на ангельскую цяжэй, чым перакладаць з ангельскай. Вось. Бо ўсё ж такі ангельская гэта не наша натуральная мова. Таму... Ну так, цяжка захаваць і сэнсы там, і все гэта... Так, і ўвогуле пісаць складана. Вось, чым там просто там некалькі... Ну, просто там некалькі словаў выбраць, перакласці, а так патрэбна па факту пісаць, будаваць сказы самастойна і так далей. Это правда. Вось. Неяк так. Ну, это круто. Ну, вось я ведаў пра навелу, а пра перакладніцкую дзейнасць было цікава. Ну, гэта па факту і ёсць моя перакладніцкая дзейнасць, бо, скажем так, я з гэтага спрабавалі пачаць, бо...
мне хацелася вывучыць мову беларускую, вось, ну як бы Мгм. больш туды ўліцца ў гэты працэс. І мне здавалася, што перакладанне мне дапаможа з гэтым, якраз такі перакладанне з расейскай, то бишь я будзем глядзець на словы і вывучаць нешта новае па-беларуску. І Мгм. вяртаючыся да гэтага пытання, ці дапамагае перакладанне палепшыць веданне мовы? І тут не толькі пра беларускую, пра іншыя мовы таксама, там з якой ты перакладаеш і так далей. Мгм. Э, Ну, 100% тут ну, для мяне няма ніякага сумневу, што ну, дапамагае, таму што это у любым выпадку это нейкія новыя словы, новая Мгм. лексіка, магчыма, новыя нейкія там звароты, вось, ну, але яно дапамагае вывучыць канкрэтна тую мову, тую частку мовы, якую ну, на якой напісаны твор. Бо калі мы Мгм. кажам пра Скотта Пілігрыма, это мова моладзі нулявых. Мгм. Вось там не будзеш чагосьці такого высокапарнага, літаратурнага, то бок мастацкага стылю там можна не шукаць. Вось. Калі ты хочаш, то таксама можна карыстацца перакладамі, як сумяшчаць прыемнае з карысным. Вось, калі хочаш паглыбіцца ў нейкую частку мовы, што ангельскай, што беларускай, вось, Мгм. то можна абраць з такой жа стылістыкі, з такой жа часткі мовы твор і перакладаць яго. Я думаю, што гэта будзе даволі добрым шляхам. Я чаму спыталі гэта пытанне, бо Мгм. я на сваім прыкладзе проста упэўніліся, што не заўсёды, калі ты перакладаеш, ты запамінаеш усе Ага. словы. Бо Не, ну з правда. большага ў цябе все роўна патрэбна пасядзець, гэта ўсё пачытаць, магчыма запісаць і некалькі разоў паўтарыць, бо ты запамінаеш толькі словы, якія ты плюс-мінус ужываеш у той жа прамове і так далей. І, напрыклад, калі я там сядам за пераклад, бывае, што я Мгм. некаторыя словы проста зноў забываем, бо я іх не ужываем. Ну так, актыўнага няма паўтарэння. Так, так, так. Э, Не, это правда. Ну, слухай, нават калі проста вучыць мову, як вось людзі вучаць мовы, далёка не заўсёды ты запамінаеш усе словы, Ну, якія так, там да. пазнаў, нават запісаў. Вось. Ну, карацей, увогуле запамінанне слоў для мяне заўсёды было самай цяжкай часткай вывучэння новай мовы. Вось, запамінанне новай лексікі. Таму, ну, зноўку, это проста адзін з шляхаў, і, вядома, без там паўтарэння, без актыўнага ўжывання некаторыя словы забудуцца. З іншага боку, у цябе застанецца пасіўныя веды, бок пасіўнае распазнанне гэтых словаў. Значыць, калі ты сустрэнеш іх дзесьці там у тэксты наступны раз, значна большы шанец, што ты згадаеш, што яны значаць. Мгм. Ну так, да. Ці можаш ты згадаць нейкія цікавыя словы, выразы, якія там з якімі ты сутыкнуўся падчас перакладання? Мгм. Так, адно з цікавых у мяне насамрэч такая рубрыка, напэўна, на канале Мгм. ёсць цяжкасці перакладу. Вось там О, я такім разумеем. так. Вось я там якраз такое і разглядаю. Вось адзін з самых цікавых момантаў яшчэ ў першым томе Пілігрыма, это выраз быў, ну там выраз каламбур такі, Бобі is kind of hobby. Ну там распавядае адзін з герояў распавядае пра хлопца Бобі і кажа, што ён вось kind of hobby. Ну, я паглядзеў, думаю, што за фобі, пачаў гугліць. І ну Мгм. там як такі клубок. Карацей, фобі гэта прыметнік, якім апісваюць імігрантаў, О, якія ну, бож. яшчэ не асіміляваліся, яшчэ не ўжыліся ў культуры. І такім ну, карацей, выглядаюць як не ў сваёй талерцы проста. Мгм. Вось, бо можа там нейкія свае звычкі, свае традыцыі, якія не зусім ужываюцца з тым, што людзі звыкліся бачыць у сябе. Мгм. Вось. Ну і само фобі ідзе ад абрэвіяцыі FOB, Fresh of the Boat. Ну, значит, толькі што з карабля. Банальна. Вось. І ім таксама апісвалі, ну, апісвалі, і там у дакументах, мне здаецца, нават карысталіся ў часы вялікай міграцыі ў Штаты у 20-х гадах минулага стагоддзя. Вось, апісвалі, ну, пераважна азіятаў, якія прыязджалі туды, ну, і мелі вось такія якасці. Таму, ну, як гэта перакласці на беларускую, было вялікім пытаннем, таму што, ну, у нас, прынамсі, я не ведаў нічога падобнага. Вось, ну,
шляхам доўга разважання з сабою і там і парад з кімсьці я пастанавіў пакінуць Бобі нібы не ў сваім лёбе. Ну, то бок такую больш геймерскую дадаць нейкую такую геймерскую стылістыку. Ну, зноўку ж, Скотт Пілігрым — это і супергеройка, і пра геймерства, то бок там шмат такіх нібыта гульнёвых дэталяў і ў графіцы, там это піксельныя шрифты, все такія надпісы, там як комба у бойках, все такое. Ну, карацей, туды б яно ўжылася, на мою думку. І, ну, то бок, мне здаецца, што зразумела збольшага, што гэта значыць, і дзесьці захоўваецца сэнс. Няма, вядома, намёку на вось гэта, ну, іміграцыю, бо это самае не ў сваёй талерцы праз тое, што не асіміляваўся яшчэ, але, ну, чымсьці даводзіцца ахвяроўваць. Вось. Але пра выраз, вяртаючыся, ну, вось выраз Fresh of the Boat і фобі пры чалавека, это тое, што я не ведаў, ну, і цяпер ведаю. Цікава даволі. Так. Вось, ну, і такія выпадкі ўвесь час. Там штосьці такое знаходзіш, можна, вядома, прамінуць гэта, згубіць банальна, а калі там, ну, вось таму важна заўсёды быць як бы заўсёды быць, напэўна, ну, гатовым да таго, каб шукаць штосьці новае, глядзець на словы, якія ты не разумееш, не толькі дадумваць з кантэксту, а яшчэ і, ну, глядзець на канкрэтны сэнс, вось канкрэтна гэтага выразу, як ён тут ужыты. Добра, даволі цікавы выпадак. Я таксама пазналі нешта новае для сябе пра культуру Амерыкі там у 2000-х. Ну, а цяпер бліжэй да фоташопу, да самого працэса, вось, калі ўжо перакладзена, ўсё зроблена, патрэбна гэты тэкст усё ж такі размясціць ужо на саміх гэтых, скажем так, блоках. Ага, так, ось, так, в облачках. На што ты звяртаеш увагу падчас гэтага працэсу? Ну, калі мы кажам пра размяшчэнне ў воблачках у саміх, там таксама, ну, па-першае, што варта ведаць, беларуская мова, як увогуле кірылічныя мовы і славянскія мовы, яны даўжэйшыя за, напрыклад, ангельскую. Вось, бо банальна напісаць тую ж самую фразу тебе выйдзе больш літар, чым, ну, там, у ангельскай у сярэднім. Вось, таму калі ты зробіш той же самы памер шрифту, у цябе не заўсёды будзе магчымасць умясціць, асабліва калі там маленькая воблачка вось гэта і шмат тэксту напісана, вось, не заўсёды будзе магчымасць умясціць. Па-другое, у цябе не заўсёды выйдзе тая ж самая форма тэксту, якая была, ну, у арыгінале. І калі ў аўтара арыгінальнага ёсць магчымасць падабраць вось гэтае воблачка, форму гэта бурбалкі яшчэ завецца, здаецца, так, тэкст бабл. Вось, пад тэкст, які ён напісаў, ну, там, напрыклад, тэкст ідзе доўгім такім слупком, і ён падбірае такое ж самае воблачка. Тут такога немагчыма зрабіць, бо ты мусіш іншы тэкст, абсалютна іншы, з іншымі словамі, іншай даўжынёй падбіць пад тое, што ўжо ёсць у цябе, пад тую форму, якая ўжо ўсталяваная. І, ну, напэўна, гэта самая цяжкая задача ў такім вось у стандартным перакладзе, проста калі ты вставляеш тэкст у вось гэтыя блокі. І на гэта даводзіцца звяртаць увагу таксама. Таму што рэальна я спрабаваў, ну, як проста пісаць тэкст, як пісаць тэкст, галоўнае, каб лазіла, яно выглядае зусім не так і, ну, зусім па-іншаму разумееш старонку. Цікава, я ніколі пра гэта не думалі. І вяртаючыся да шрифтоў, гэта больш такая дызайнерская штука, але мне здаецца, вось, спытаць у гэта ў чалавека, які займаецца коміксамі, я проста абавязаны. Шрифт Comic Sans — гэта база? Не, шрифт Comic Sans — гэта не база, гэта дакладна не тое, што трэба выкарыстоўваць паўсямесна. Ёсць некаторыя выпадкі, калі ён добра ідзе. Ну, ёсць дагэтуль коміксы, якія пішуцца Comic Sans у арыгінале, і, ну, яно выглядае добра.
Вось, але Comic Sans, як вядома з назвы, это шрыфт для коміксаў і чагосьці падобнага стылістыкай, падобнага атмасферай, напэўна, да гэтага, то бок такіх твораў. Калі мы бачым там выкарыстанне Comic Sans, як вось я нядаўна бачыў у сябе ва ўніверы тэлефоны аварыйных службаў, напісаныя Comic Sans. Ну, О там, боже! ну, это неяк дзіўна. Ці яшчэ вядомы мем, там, дзе з пахавальнага бюро рахунак, ён напісаны таксама Comic Sans. Вось, ну, это, я думаю, нічога не трэба тлумачыць. Ну, вось гэта боль вось гэтых дызайнераў, дзе шрыфт літаральна Чарльз стварыў шрыфт, каб проста коміксы на ім пісаць. А людзі нечаму падумалі, што яго можна піхаць усюды. Ну, у людзей проста не было выбара. Далёка не ўсе хочуць і далёка не ўсе могуць шукаць шрыфты, якія пасавалі, далёка не ўсе могуць падбіраць іх пад канкрэтныя выпадкі, ну, ва інтэрнэты там. І не заўсёды была такая магчымасць. То Comic Sans, наколькі я памятаю, просто атрымаў папулярнасць праз тое, што яго дадалі ў стандартны набор Windows. Так. Вось. Ну, і, карацей, у людзей просто не было варыянтаў іншых. Бо ім патрэбна было, ну, скажам, нефармальны шрыфт. Бо там, ну, якія там былі шрыфты? Times New Roman, ну, ім можна пісаць дакументы, вядома. Ну, так. А калі трэба штось такое нефармальнае, то, ну, асаблівых варыянтаў не было, акрамя Comic Sans. І таму людзі пачалі пісаць ім, і, напэўна, вось адсюль размываліся гэтыя граніцы. Ось. І тое ж самае, я думаю, з гэтым папірусам. Яшчэ адзін шрыфт, які ўсе ненавідзяць. Вось. Як гэта два брата Так. Вось. пад ручку ходзяць. Угу. Вось. Ну і вось пытанне, якое мяне заўсёды вось так бянтэжыла, калі мы кранемся пытанні коміксаў, як увогуле падабраць аўтэнтычныя шрыфты? Бо, ну, ты ніяк не скапіюеш, ніяк ты, ну, вось гэта не праскануеш. Насамрэч можна прасканаваць. Ёсць інструменты, зараз ёсць сайты, банальна можна загугляць what font is it, і там будзе некалькі сайтаў, на якіх можна гэта рабіць. Не ўсе з іх працуюць у Беларусі, самыя добрыя не працуюць, ну, у такім часе ўжо жывем. Вось, але нават тых, што застаецца, іх, ну, стае для того, каб знайсці, нават калі не дакладна той же самы шрыфт, зноўку, калі ты знойдзеш той же самы шрыфт, даволі часта можа апынуцца, што ён платны, і, ну, нармальна так платны. Вось, напрыклад, арыгінальны шрыфт, якім напісаны Скотт Пілігрым, это Кац Роуд, ён каштуе $70. Вось. Ну, карацей, не ведаю там, як для каго, але для мяне, як для вось, ну, перакладання коміксаў на добраахвотных умовах, это даволі шмат. Вось, таму падбіраем штосьці з таго, што, ну, ёсць зноўку ж сайты, на якіх можна ўбіць назву шрыфта і паглядзець падобныя шрыфты. То бок вось нейкім такім шляхам і падбіраюцца. Вось. Это, напэўна, калі ты пачынаеш, ну, кажучы пра нейкія вялікія працы, калі ты пачынаеш, гэтым трэба будзе заняцца, і спачатку это будзе цяжка. Пакуль ты знойдзеш все шрыфты, вось эту всю штуку, а потым пойдзе проста, таму што у цябе ўжо будзе наборка, якім карыстаецца аўтар. Не заўсёды так працуе, таму што, напрыклад, Омэлі любіць у кожным томе выкарыстоўваць нейкі новы шрыфт там для, напрыклад, надпісаў. Ну, у яго, напрыклад, это надпісы, якія абазначаюць там месца, ну, подпісы месца, там, лакацыі, у якіх адбываецца, ці там штосьці яшчэ такое. Вось, у яго там амаль у кожным томе розны шрыфт на гэтыя штукі. Ну, і даводзіцца зноў шукаць штосьці падобнае, падбіраць вось гэта. Але, ну, спецыфіка працы такая. Цікава. Проста я ведалі, што можна падбіраць як бы шрыфты, калі мы кранемся веб, то есть, праўда, маюцца праграмы, якія могуць гэта ўсё адсканаваць, але ж тут у нас справа з малюнкамі па факту. Ну, тут жа зноўку больш усяго на белым фоне. Ну, нават калі не на белым фоне, то это нейкі манатонны фон. Вельмі мала выпадкаў, калі трэба падабраць шрыфт, які ось там, ну, абсалютна ўвесь на нейкім складаным малюнку, там, дзе шмат дэталяў і не працуюць гэтай сістэмы. Звычайна можна, нават калі не ў воблачкі напісана, а там дзесьці проста паверх малюнку, можна падабраць, можна знайсці такі кавалак, які там на фоне неба, напрыклад, і проста, ну,
там зрабіць чорна-белым ці яшчэ неяк прагнаць праз рэдактар, і ну яно спрацуе. Шмат зноўку рэсурсаў і па падбору шрыфтоў робяць гэта самі. Бо ты загружаеш проста малюнак, і яны там самі займаюцца вось гэтым, там ці бяруць негатывы, ці асвятляюць, ці зацямняюць, ну карацей тэхнічную частку робяць самі. Класна, офігенна просто. Не, правда, дапамагае неймаверна, таму што не ведаю, як без іх падбіраць шрыфты было б. Напэўна, праглядаць каталогі гадзінамі. Так, гледачы, вы запісалі, запісвайце, бо гэта дужа карысная ўся інфармацыя. Вось, таму, да. Зараз у нас ўжо будзе бліц, то бишь маленькія пытанні, на якія патрэбна хутка адказаць. О, вось, супер. Так. Будзе папрасцей. Магчыма. Ну, насамрэч не ўпэўнены, таму што хутка адказваць коротка ў мяне не зовсім выходзіць, ты бачыш. Ну так. Так, ну што ж. Гатовы? Сабраўся? Так, пагналі. Так. Скот Пілігрым у адно слова. Сталенне. Напэўна, сталенне. Пераклад або арыгінал? Арыгінал. Чорна-белы або каляровы? Каляровы. Чорна-белыя коміксы звычайна не пераношу. Ёсць вельмі мала як іншых варыянтаў. Не аматар мангі, я пагляжу. Не, рэальна, мангу не чытаю. Зразумела. Так. Дранікі або яшчэ паспаць? Не, дранікі. Дранікі. Паспаць можна і потым, а дранікі не кожны дзень бываюць. Ну так, сапраўды. Кірыліца або лацінка? Я б сказаў, што лацінка, калі мы бярэм там, ну, сферычную мову ў вакууме, але ну, у сучасным варыянце гэта, вядома, кірыліца. Ну, людзям жа трэба неяк чытаць, і на лацінку не ўсе гатовыя. Ну так, да. Да, больш людзі ўспрымаюць кірыліцу. Без гэтых тлумачэнняў, я гэта чытаць і так далей. Хаця, ну, у прышпільных коміксах перыядычна выходзяць коміксы на лацінцы, і, ну, я іх не аўтар перакладу, і, ну, для мяне ў гэтым няма праблемы. Я думаю, што ёсць пэўная аўдыторыя, для якой таксама. Спадзяюся, што яна будзе з цягам часу пашырацца. Ну, так. Так, гэта было б выдатна. Супергероі або антыгероі? Я б сказаў, што можна добра напісаць гісторыю і пра таго, і пра таго. Вось, але звычайна, з таго, што я зараз бачу, антыгероі цікавей. Таму што, ну, супергеройка, яна ўжо даволі такая заезджаная. Ну, хаця, так, зноўку, якось, Скот Пілігрым бываюць варыянты, калі, ну, пераігрываецца на абсалютна новы лад, тады гэта настолькі ж цікава, як і пра антыгерояў. Ну так, дэканструкцыя жанру, так сказаць. В нейкім сэнсе. Марвел або DC? Не люблю супергеройскія коміксы. Магчыма, гэта дзіўна, увогуле коміксы, ну, вось як ва ўсім іх усеабдымных фармацыях, варыяцыях не чытаю. Вось, то мне падабаюцца вось такія, як Скот Пілігрым, Piece of Life завуць. Вось, бо, ну, такое пра звычайнае штодзённае жыццё з нейкімі элементамі фэнтэзі ці супергероікі. Вось, і таму не магу адказаць на гэтае пытанне. Ну, ведаеш, можна так сказаць, напрыклад, зусім іншае там выдавецтва, напрыклад, або там іншага аўтара. Ну, так або інакш. Ну, тады будзе Оніпрэс, таму што, ну, Скот Пілігрым выдатны прыклад таго, што яны робяць базу. Ну так, да, сапраўды. Ну што ж, цяпер вяртаемся да нашых больш сур'ёзных разгорнутых пытанняў, да? Вось. Цяпер мы ўсё ж такі, мы столькі раз рэкламавалі гэтыя прышпільныя коміксы, прям усюды спрабаваліся вось гэту рэкламу упіхнуць, за якую нас, дарэчы, не плоцяць. Нам не плоцяць за гэтым, гэта ўсё на ідэі. Я лічу, што гэта, ну, умовы, на якіх працуе ўвогуле супольнасць беларуская. Ну так, так. І гэта даволі крута. Так. Чаму рэклямую? Таму што, ну, я іхняя частка, было б дзіўна, ну, зразумела. Не прасоўваў, так. Я прамаўчым, чаму я гэта робім, гэта застанецца таямніцай.
Але ў мяне ёсць таксама карысны матыў. Вядома, ну, увогуле альтруізму ж не існуе, это вышэйшая форма эгоізму. Так або інакш. А ці можаш ты нам апавесці, як ты ўвогуле стаў часткаю каманды? Здаецца, я ўжо гэта рабіў на пачатку. Ну, напэўна, варта больш падрабязна Ну так, сказаць. магчыма. Так, карацей, гэта быў... Насамрэч, я не тое, каб дуже даўно гэтым займаюся. Это быў, напэўна, мінулая восень, то бок восень 23-го года. Ну, і я проста шукаў, неяк уязджаў вось гэтую всю супольнасць беларускамоўнага контенту, у тым ліку тэлегі, і шукаў нейкія каналы, падпісваўся на іх, глядзеў, што мне цікава, што не цікава, хто што робіць. І, ну, глядзеў зноўку, да каго можна там неяк далучыцца, паспрабаваць гэта ўсё. Ну і першай аб'явай, на якую я патрапіў, была аб'ява ад прышпільных коміксаў, што вось шукаем аўтараў перакладаў. Ну, я падумаў, чаму мне? Вось часу тады было шмат, і жадання было шмат, матывацыі, таму вось паспрабаваў. Ну, каманда, праўда, круцейшая, людзі, якія падтрымоўваюць цябе, людзі, якія падказваюць тое, што незразумела. Вось, ну і ўвогуле з імі даволі весела працаваць разам над нейкімі пытаннямі, спрачацца наконт там моўных пытанняў таксама. Вось, таму неяк і прыжыўся там. Вось. Клас, сапраўды мець нейкую такую... Так, скажу так, людзей, якія цябе не толькі падтрымліваюць, але яшчэ і, скажем так, ты адчуваеш сябе утульна ў гэтай кампаніі, вось, які там, ну, караці, ідэйныя людзі з адной мэтай, вось, можна так сказаць. Так, папраўдзе. Так. Мы ўжо, ну, як бы, ты ўжо часта казаў пра тое, што цябе там дапамагаюць, вось, у там нейкіх моўных пытаннях, але... Вось, у цябе ёсць свой праект асобны, і ці дапамаглі цябе вось сувязі, якія ты займеў у гэтым праекце, вось, у прышпільных коміксаў, калі ты ствараў свой праект асобны? Насамрэч, я б сказаў, што это зусім асобны праект, таму што, ну, ўсё яшчэ даволі мала контенту, унікальнага контенту, які выкладаецца толькі там. Ну і зноўку у мяне не такая вялікая аўдыторыя зараз, каб там, ну, казаць пра нейкі асобны праект. Вось, наконт таго, ці дапамагло яно, ну, вядома, дапамагла як пляцоўка з аўдыторыяй. Ну, вось, чаму зноўку значна лягчэй пачынаць з ужо нейкай, ну, суполкі існуючай, таму што, ну, там ужо ёсць аўдыторыя, і можна працаваць адразу з ёй. Вось, то, напэўна, так, дапамагло як варыянт, ну, раскручіцца, каб адкульці ж трэба браць сваю аўдыторыю таксама. Вось, і, ну, і я думаю, што пакуль што яны, ну, я не магу выдзеліць штосьці канкрэтна, то бок, ці асабісты праект, ці там працу з прышпільнымі коміксамі, ці з нейкім іншым, як, ну, вось штосьці асобнае. Это ўсё неяк існуе ў такім сімбіёзе, можа. Ну, мне ўсё ж такі здаецца, што нельга так сябе прыніжваць і казаць, што навіть у мяне там маленькі куток, і там мала там людзей, гэта ўсё роўна нейкі праект. Усё роўна ты ж гэта робіш, ну, як бы, самастойна практычна, вось, і прычым ты ж мог гэтага і не рабіць. Вось, ты так, як бы, ўсё роўна можна лічыць гэта ў нейкім сэнсе нейкай тваёй, ну, скажу так, ты гэтым займаешься гэтым. У гэтым сэнсе гэта дакладна праект, так. Я проста, што я меў на ўвазе, это тое, што яно не падзяляецца. Бо няма такого падзялення там контенту жорсткага паміж, ну, рознымі пляцоўкамі. І то, ну, яно ўсё існуе неяк разам, і калі я раблю штосьці для прышпільных коміксаў, потым я магу гэта выкласці на свой канал, зноўку, ну, наадварот. У мяне часта і там і прышпільныя коміксы, і розныя іншыя пляцоўкі бяруць, напрыклад, тэксты з апісаннямі з майго каналу. Ну і зноўку тут же пра ветлівасць беларускай супольнасці, беларускамоўнай, все заўсёды пытаюцца, все, ну, неяк спрабуюць быць, спрабуюць неяк выконваць гэтыя правілы этыкі прафесійнай, што даволі крута. Ну так, да. Асабліва, вось, дарэчы, я на твой тэлеграм-канал падпісаны. Ну гэта так, да. Вось, і сэнс у чым, што
Простое, што, скажем так, многія вашы перакладнікі, яны, скажем так, яны застаюцца ў цені. Мгм. Вось, і ты, на мою думку, ну, я знайшлі толькі цябе, вось, чалавек, які там асобны тэлеграм-канал, дзе ты там выглядаеш свае пераклады. Мгм. Вось, сэнс у чым? Ну, гэта больш такая гумарэска. Вось, там у цябе ў тэлеграм-канале было напісана, што вось, я перакладнік з прышпільных коміксаў. А я Мгм. не ведалі, што там больш перакладнікаў, чым адзін. І я такі, А. дык вось, хто гэты канал вядзе! Ну не, Вось. насамрэч у нас там суполка з некалькіх чалавек. Зараз это, напэўна, 5 чалавек канкрэтна перакладнікаў, хаця, ну, там цяжка высветліць, таму што ёсць людзі, якія там уходзяць, прыходзяць, вось, ну і карацей, як і заўсёды, як і паўсюль зараз, у людзей ёсць некалькі праектаў, якіх яны займаюцца. Вось, але ж, ну, не ведаю, не думаў, нават, што хтосьці так мог лічыць, таму што, ну, падтрымоўваць такі тэмп выкладу ў аднаго, асабліва як, ну, зараз там мы крыху скарацілі выклад, але тое, што было, скажем, там месяца 3 таму, калі выкладаліся па некалькі коміксаў на дзень, вось, ну, я не ведаю, які чалавек гэта зможа, а калі такі ёсць, то, ну, рэспект яму. Ну так, да, асабліва. Дарэчы, гэта якраз такі вось цудоўная падводка да майго наступнага пытання. Вось, як сумяшчаць жыццё, творчасць і працу на дзядзю? Ну, напэўна, планаваць свой час, я не ведаю. Можна зараз ударыцца ў гэты там тайм-менеджмент, все гэты матывацыйныя прамовы пра тое, што як жыць гэтае жыццё. Але, ну, я сам яшчэ не дужа высветліў гэта ўсё для сябе. Напэўна, што, ну, у людзей жа бываюць хобі, правільна? Вось, ну, маё хобі вось такое. І зноўку, пра што такая, напэўна, лема, якую мы прымаем для сябе ў прышпільных коміксаў, кожны знае, што гэта не праца, это хобі. Ось, то калі, ну, штосьці там не выходзіць, калі нейкае там у жыцці штосьці здарылася, і, ну, ты не можаш банальна гэтым займацца нейкі час, то, ну, нічога страшнага ў гэтым няма. Я думаю, што аўдыторыя гэта таксама разумее. Вось, хаця, ну, зноўку простое, што там там шмат, ну, больш за аднаго чалавека, прынамсі, то, ну, гэта неяк можна нівеляваць для аўдыторыі. Выклад коміксаў ўсё адно ідзе, нават калі там адзін перакладнік на гэтым тыдні не можа. Вось, то, ну, напэўна, сумяшчаць як? Спачатку рабіць тое, што ад цябе патрабуюць, ну, вось тут і зараз, потым займацца сваімі хобі. Ну, як знаходзіць час на хобі, увогуле, асобная тэма, вялікая, страшная, і, ну, можна пра яе размаўляць гадзінамі. Ну так, да, такая філасофскае Так, пытанне. так. Вось. Не, ну, тайм-менеджмент гэта дужа карысна. Да. Не, Карыстуйцеся. вядома, у любой сферы. Так, так. Вось. Ну што ж, цяпер больш такое, скажем так, сфера такая больш завязана на беларускамоўную прастору творчую. Вось. Трошкі завязана на коміксах, але не так ужо пэўна. Як ты думаеш, ці павялічыўся попыт на беларускамоўныя коміксы? Я думаю, што так, і працягвае павялічвацца. Павялічыўся ўвогуле запыт на беларускамоўны кантэнт. Ну, ўвогуле, і, ну, это можна паглядзець нават па аўдыторыях каналяў, калі мы бярэм тэлегу, ці там на нейкіх іншых рэсурсаў, прагляды, колькасць прац, якія выкладаюцца, пра ўсё, фільмы, кнігі, коміксы. Ўсё расце, развіваецца неяк. То, ну, я лічу, што так, мы назіраем зараз, калі яшчэ не культурнае адраджэнне новае, то яго такі, як, ну, ягонае прадмесце, напэўна. Вось, і, ну, я думаю, што у бліжэйшыя гады мы бачым толькі яшчэ большы рост, яшчэ буйнейшае развіццё гэтага ўсяго, то не можа не радаваць. Ну так, да. І цудоўна, што мы ў нейкім сэнсе з'яўляемся частку гэтага адраджэння. Так. Это адна з прычын, чаму я гэта раблю і чаму робяць тыя людзі, з якімі я гутарыў на такія тэмы. Таму што, ну, прыемна быць часткай гэтага ўсяго, прыемна
не сядзець і глядзець на тое, як, ну, што адбудзецца з сферы жыцця, якая цябе цікавіць, як вось, ну, родная культура, там, мова і вось это ўсё. Ну, быць часткай гэтага і рабіць штосьці. Ну так, да. І так, кожны, ведаеш, гэта вось выраз такі ўжо, магчыма, стэрэатыпічны, але змены пачынаюцца з цябе. Так, Вось. тут 100%. Калі Таму не што, ты, ну, ніхто. так, таму што варта ўсім зразумець, што вось, ну, можна казаць там вельмі доўга, што сучаснае грамадства лухта, сучаснае грамадства не робіць тое, што яму трэба рабіць, не робіць тое, не робіць сёе. Ну, дык ты ж ёсць частка гэтага грамадства. Калі ты не робіш, дык хто робіць? Ну, то я не зусім разумею людзей, якія кажуць, што ну, вось я пачну рабіць, калі пачнуць рабіць астатнія. Хто астатнія? Хто? Ну, калі Ну не пачнеш так. рабіць, і все астатнія думаюць таксама ж, як і ты. Ну так, да. Гэта даволі такая распаўсюджаная адмазка. І прям, ну, сур'ёзна, разражняе. Тым больш гэта кранецца не толькі пытанняў мовы, а розных іншых Так, пытанняў. яшчэ, ну, экалогія, тое, што зараз вось, важная тэма таксама. Людзі, ну, чакаюць чагосьці ад іншых, хаця, ну, маглі бы зрабіць самі. Вось, ну, так, твой уплыў будзе вельмі маленькім, але у 1000 маленькіх уплываў лепш, чым адзін сярэдні. Так, да. Усё будуецца з маленькіх уплываў. Вось. Як прасоўваць сваю творчасць? Як я высветлю, я паведамлю пра гэта. Не, ну вось, якімі, напрыклад, ты метадамі карыставаўся ўжо? Можа, ты вынікі нейкія зрабіў з гэтага ўсяго? Карацей, я не займаўся там рэкламай, прасоўваннем свайго каналу, калі мы кажам вось, ну, пра асабісты праект. Не займаўся абсалютна, бо, ну, ні разу яшчэ. Напэўна, ну, банальна на гэта трэба больш часу значна, трэба гэтым больш пэўна займацца, і, ну, напэўна, хочацца набраць нейкую аўдыторыю, не ведаю, ну, пачатковую, пасля якой ўжо можна будзе. Таму што калі ты, ну, я нават сам з сабой заўважаю, што калі ты бачыш, ну, рэкламу нейкага контента, пераходзіш, а там, тыпу, ну, 5 падпіснікаў, то, ну, ты будзеш падпісвацца на яго. Ну, у беларускамоўнай сполцы я падпісваюся, але я разумею, што ёсць людзі, якія так не робяць, і ёсць людзі, якія, ну, у гэтым сэнсе не падзяляюць беларускамоўныя і не беларускамоўныя. Проста глядзяць на больш папулярныя каналы і на іх падпісваюцца. Вось, то, магчыма, так. Як яшчэ прасоўваць, калі мы кажам менавіта пра творчасць, а не пра нейкія ўласныя рэсурсы, то, ну, вось, прымыкайце да нейкіх вялікіх суполак, вялікіх, маленькіх, неважна, проста суполак, у якіх ужо ёсць пэўная аўдыторыя. І, ну, на гэту аўдыторыю можна будзе тады працаваць. Вось, ну, я не думаю, што гэта цяжка там неяк. Ну, ёсць шмат суполак, якім патрэбныя аўтары. Вось, і, ну, праз іх якраз можна будзе рухацца далей. Не, ну, слухай, пра рэкламу гэта зразумела. Я нават рэкламу не асоба так бярэм для сваіх сацыяльных сетак. Але ж твой канал сапраўды не такі вялікі, вось, але пры гэтым нейкія падпіснікі там ужо сабраліся, вось, і мне здаецца, самае складанае гэта набраць вось гэтых первых чытачоў, вось самых первых, перайсці нейкі парог, і яны ж, як ты думаеш, адкуль яны з'явіліся? Вось. Ну, я дакладна ведаю 7 з іх, тыя, каго я папрасіў падпісацца, яны падпісаліся. Вось, а астатнія людзі гэта, ну, вось якраз іншыя пляцоўкі, на якіх я выкладаю. Прышпільня коміксу, у якіх выходзіла спачатку і працягвае выходзіць, і Скот Пілігрым, і іншыя працы. Потым ёсць Новы свет, суполка аўтараў, я туды таксама намагаюся выкладаць. Вось, хаця, ну, не заўсёды выходзіць гэта рабіць таксама ж хутка, як і, ну, на іншых рэсурсах. І выдатны сайт, дарэчы, хочу параіць всім аматарам коміксаў, і не толькі коміксаў, Comics by Life. Вось, выдатны сайт з вельмі прыемным адмінам. І, ну, там сабраны даволі цікавы контент. Не толькі коміксы, але там апавяданні, розныя апавяданні розных жанраў і гэтак далей.
Апроч таго, апроч проста збірання твораў і ты вось, ну, рэсурсу, на якім іх можна праглядаць онлайн, это яшчэ і соцсеткі, у якіх адмін вядзе, ну, вельмі прыемны чытацкі дзённік, напэўна, вось, ну і анонсы нейкіх новых твораў увогуле у сусветнай супольнасці і коміксаў, і не толькі коміксаў. Вось, то, ну, па праўдзе цікава, всім раю, хто хоча адкрыць нейкі новы контент для сябе. Ну і такое апошняе пытанне, якое падсумуе, скажем так, усю нашу размову. І як бы так сказаць, пытанне, якое я б хацелі, вось, ведаеце, праз увесь падкаст пранесці, вось так, як такая агульная тэма, якая будзе аб'ядноўваць усіх творцаў. Ці павінны творца галадаць? Не павінны, але, напэўна, гэта ягоны выбар у большасці. Ну, я ведаю людзей, якія нават зараз на гэтым этапе бяруць грошы за сваю справу, не толькі перакладніцкую, але там і іншыя. Ну, мы пра беларускамоўную супольнасць скажам. Ну так, І, ну, я не магу сказаць, што гэта там неправільна ці 100% правільна, і это адзіны шлях, якім трэба ісці, але, ну, это іх выбар, правда. Ёсць сферы, у якіх па-іншаму рабіць проста немагчыма. Напрыклад, як прафесійны дубляж фільмаў. Ну, я крыху там паглыбляўся ў гэтую справу, глядзеў, ну, колькі ўсяго там патрэбна, і я думаю, што так, ну, бясплатна гэта рабіць блізка да немагчымага. Вось. Для ўсіх астатніх, ну, напэўна, гэта проста выбар, власны выбар. Ну, я займаюся, напрыклад, сваёй дзейнасцю як хобі, і, ну, я лічу, што на тым этапе і з тымі абавязкамі, якія на сябе бяру, якось, ну, абсалютна нерэгулярнасць выкладу працы, браць за гэта грошы было б дзіўна. Але, магчыма, у будучыні, вот, магчыма, калі гэта будзе больш-менш, скажем так, магчыма, ну, нейкая сітуацыя, або ўсё ж такі, ты же прышпільны коміксы яны развіліся, або твой праект развіўся. Ты б хацеў, што гэта хобі стала ўжо, ну, як бы, працай, магчыма? Цяжкае пытанне. Ну, вядома, такое магчыма, але я не магу сказаць, што, ну, это 100% будзе, і это тая мэта, да якой я іду. Вось, то для мяне это дзейнасць все яшчэ хобі, і, ну, прынамсі, пакуль я хочу, каб, ну, яно такім засталося. Вось, я ўвогуле праз колькі год буду інжынерам-энергетыкам, то, ну, это не тое, каб моя асноўная дзейнасць, яна зусім не звязаная з тым самым, ну, з ёй. Вось, таму, але гэта прыемна, і гэта прыемна для мяне рабіць у такім фармаце, у якім я раблю зараз. То бо, ну, там, мне штосьці здаралася ў жыцці, ці проста там я стаміўся, я взяў тыдзень адпачынку. Все, я нічым не абавязаны, я не галадаю, я, ну, нічога такого. Вось, напэўна, гэта фармат, які мне пасуе зараз. Што будзе ў будучыні, сказаць цяжка. Не, ну, слухай, гэта таксама выбар. Тым больш з такім рытмам ты можаш пазбегнуць вось гэтага так названага выгарання. Так, 100%. Это тое, што, ну, як, это ўвогуле пераклад, ну, вялікіх коміксаў, ды не толькі коміксаў. Это ж, ну, муторная праца, манатонная. І тут, я думаю, што вось такі рытм, як ты сказалі, это вельмі добры інструмент для пазбягання выгарання і іншых праблем злучаных. Дзякуй вялікі, што прыйшоў да нас. Вось, гэта была дуже цудоўная гутарка. Мне дуже спадабалася, я дуже спадзяваюся, табе дуже спадабалася пагутарыць са мною. Вось. Нават не сумнявайся. І я дуже спадзяюся, што гледачам спадабаўся, так сказаць, ну, я б не сказалі пілотны выпуск, але першы выпуск, да, пілотны быў, у нас ужо быў такі. Вось. І я спадзяемся, што, па-перш, знойдуцца людзі, якія праглядзяць гэты падкаст, праслухаюць, магчыма, вось, і зацікавяцца гэтай ідэяй, вось, гэтай працай, вось, перакладання коміксаў, і, магчыма, прыйдуць да тых жа прышпільных коміксаў,
вось, перакладнікамі або рэдактарамі. Вядома, усе спасылкі я пакінем там у гэтых апісанні, калі гэта будзе выкладацца. Вось. І або проста пачнуць свае праекты, або далучыцца да нейкага іншага праекту. Бо іх становіцца ўсё больш, і гэта дужа выдатна. Вось. Можа, ты хочаш нешта сказаць? Ну, хочу сказаць, вядома, дзякуй, што пазвалі. Это быў цікавы досвед. Было цікава пагутарыць пра, ну, і сваю дзейнасць, і пра дзейнасць іншых людзей у гэтай жа сферы. Вось, то, ну, так, спадзяюся, што знойдуцца людзі, якіх гэты падкаст матывуе, таксама штосьці зрабіць, таксама далучыцца да нашай супольнасці. Мы будзем чакаць і заўсёды будзем рады працаваць з вамі.